Я іншае дрэва. Ты хочаш, каб я быў як елка, зялёная, заўсёды зялёная ўзімку і ўвосень. Ты хочаш, каб я быў як верба над рэчкаю, каб гнуўся пакорліва долу незломлены, а я іншае дрэва. А я іншае дрэва. А я іншае дрэва. Калі з мяне скуру жыўцом абадраць, калі распілаваць, высушыць, выбеліць, дык можа ўзняцца мачта над морам трывожным. Можа нарадзіцца скрыпка з чырвоным голасам, ці дзіда, ці палуба белая, рыжая. А я не хачу, каб з мяне скуру здзіралі. Не хачу, каб мяне сушылі і фарбавалі. Не хачу. Не таму, што я лепшая за іншыя дрэвы. Не, я гэтага не кажу. Проста я іншае дрэва. Проста я іншае дрэва. Проста я іншае дрэва. Кажуць, калі дрэвы доўга ляжаць у зямлі, яны становяцца вугалем, каменным вугалем. Яны доўга гараць, не згараючы, і даюць чалавеку цяпло, а я хачу неба. Я хачу неба. Цягнуцца высока насустрач святлу не таму, што я лепшы за іншыя дрэвы, не. Проста я такое дрэва. Проста я такое дрэва. Проста я такое дрэва.